Віруе свет, як птушка ў небе. Танцуе вецер тут жа, поруч. Ты б хацеў тут быць з намі, тут свет адкрываць, дзе здзейсніцца тысяча мрояў, ды яшчэ болей прыгод. Лячу, лунаю я ў аблоках. Калі лячу ўверх, шчаслівая медведзяня. Чую лесу цудоўны спеў. Шэпты траваў калышуць мяне. І ўжо ведаю я, што чакаюць прыгоды. Польская телевизия представляет фильм с серии «Медведик-фантазик». Блакитный медведик. Я сніў, што жахлівая пачвара скрала ў нас крышталь, і ўсё пачало пакрывацца лёдам. Ой-ой-ой. Не хвалюйся. Гэта проста дрэнны сон, жучок. Прытуліся да падушкі і спакойна спі. О, як жа тут хораша. Ты ж казала, што ў тваёй краіне ўсё каляровае і духмянае. Тут нешта здарылася. Хадзі да мяне. Чаму так халодна? Нашае дрэва сустрэчы ўсё замерзла. Ах, няма крышталя. Няўжо яго нехта скраў? Якога крышталя? Гэта наш найвялікшы скарб. Ён быў у дупле дрэва. Гэй, вы дзе? Гэй! Гэй! Гэй, дзе вы? Гэй! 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 Прасперо, прачніся. Паглядзі, што здарылася, ўсё пакрылася ініем. Жучок, ты што? Ты толькі паглядзі. Усё ж такі твой сон быў слушны. Нехта скраў крышталь. Які сон? Я нічога не памятаю, нічога. Можа, яно і лепш? Паслухай. Адсюль цячэ адна з 4 крыніц, якія там становяцца цудоўнымі ручаінамі. Прынамсі, так было дагэтуль. Хадзім да Прасперу. Ён ведае, што здарылася. Ён вельмі мудры. Мы называем яго чараўніком. Асцярожна. Аднойчы раніцай, калі цемра
паглыне крышталь, а сонечную краіну скуе лёд, з'явіцца мядзведзік блакітнага колеру. У ім надзея на выратаванне нашай краіны. Гэта мусіць быць ён. Хто? Блакітны мядзведзік. Блакітны? Так, як раніца ў нашай краіне, прынамсі да ўчорашняга дня. Яны мусяць быць на сонечнай паляне. О, наперад. Ой-о. Аддай нарэшце. Гэта не арэшак, гэта мой кубік. І што цяпер? Замаразкі? Улетку? Можа, ты мне адкажаш? Змяюка! Яна хаваецца ў траве ды блішчыць уначы. Дык гэта паўзун. Можа, па дарозе мы сустрэнем загадку? Загадку? Я люблю загадкі. Гэта дзяўчынка. Я яе так назвала, бо калі ў яе ёсць нейкае пытанне, яна кідае кубік з малюнкамі. І што? І што? І ў яе атрымліваецца яшчэ большая загадка. Вой, Яшчэ далёка. дзіўна, але я не пазнаю гэтую дарогу. Мы згубіліся. Не ведаю. Я што-небудзь зайграю, можа, нас пачуюць? Ага. Вой, што такое? Што за дурань замарозіў маё возера? Трэба апрануць цёплую куртку. Ты меў рацыю, дупло пустое. Часу ўсё менш. Я нават не хачу думаць, што здарыцца, калі мы не знойдзем крышталь. Дзе яны падзеліся? Яшчэ нядаўна яны тут былі? Бачыць лесу гушчары, а ў крыніцы неба бляск, чуць званочкі ў гары, кветкі нюхаць кожны раз. Кветкі нюхаць кожны раз. Хадзі сюды. Юлія! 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 Я чула крык, а мой кубік паказаў змяюку. Юлія і мядзведзік, якія сёння Што з'явіліся. здарылася? Я ж кажу, яны ўпалі ў жахлівую яму і згубіліся. Ай-ой!
Не бойся, гэта ж капа-капа. Што тут адбываецца? На возеры лёд усё дзіўна выглядае, нейкае шэрае, чуваць жахлівы крык. Я вас слухаю. Усё пачалося са сну жучка. Ого! Можа, там нейкае выйсце? Теплое. Будзем спадзявацца, што ён выратуе нашу краіну. Хай сабе і блакітны, але пакуль што яму патрэбная нашая дапамога. Калі б мы толькі ведалі, дзе яны. Хадзем за мной. Куды ты нас вядзеш? Гэтая малая ўсё пытае да пытае. Не хвалюйся, я ведаю адно месца. З іншага боку ёсць светлыя калідоры. Я не ўмею ныраць. Трэба набраць паветра і раз, два, тры. Удалося. О, глядзі, там дакладна мусіць быць выйсце.